І пакуль адбываецца чарговы віток перамоваў глобальных, Лукашенко спрабуе атрымаць ад суседзяў новых саступак, дзеля чаго працягвае ўтрымліваць у Беларусі літоўскія цяжкавікі разам з кіроўцамі. Аналітык Вадзім Мажэйка хутка з'явіцца ў нашым эфіры і зафіксуем, які з бакоў на якіх перамовах больш прасунуўся. Лукашенко нават пасылаў кіраўніка Савету бяспекі Вальфовіча пагутарыць з кіроўцамі 1818 фураў, якіх, незважаючы на адкрытую мяжу, улады Беларусі не выпускаюць з краіны. Вальфовіч меўся патлумачыць кіроўцам пазіцыю беларускага боку і тое, хто на меркаванні ўладаў тут вінаваты. Па выніку дакладу Лукашенко зноў заклікаў Вільню да сустрэчы на ўзроўні Міністэрстваў замежных спраў, каб, цытата, разрульваць сітуацыю. Ну, зараз разрулім, што меў на ўвазе Александр Лукашенко, чаму для этого трэба сустрэчу на ўзроўні МЗС арганізоўваць, як толькі выпусціць проста гэтыя фуры няшчасныя. Вадзім Мажэйка нам у гэтым дапаможа. Кіраўнік Інстытуту даследаванняў бяспекі імя Касцюшкі і палітычны аналітык. Добрый вечар. Привет, Олесь. Спадар Вадзім. Так, ну, глядзіце, тут глобальныя перамовы, тут, можа, суверэнітэт Беларусі, можа, дзяржава незалежнай беларускай не ведаем, можа, не будзе у выніку дзіля з Трампам і Пуцінам. А у нас тут чамусьці Александр Лукашенко ўз'еўся на гэтыя фуры. Вось трэба яму утрымліваць у закладніках. Чаму, на вашу думку, Александр Лукашенко іх не выпускае, хаця мяжа адкрытая? І няўжо гэта сапраўды, вось это ёсць тая адна прычына дзеля таго толькі, каб сустрэліся на ўзроўні міністраў, прадстаўнікі Беларусі і Літвы, і такім чынам, каб быў легітымізаваны фактычна Лукашенко? Няўжо толькі ўсё дзеля этого? Ну, насамрэч, конечно, ёсць вялікая палітыка, Путін, Трамп, мір. Украіна, мы бачым, што, до рэчы, у тых 28 пунктах, якія Америка прапанавала, ці то прапанавала Америка, тому што Росія ім прапанавала. Але так ці інакш, у 28 пунктах няма Беларусі, няма Лукашэнкі. Там ёсць, до рэчы, трэція краіны, напрыклад, там згаданая Польша, што мусіць быць знішальнікі НАТО ў Польшы не змясціцца. Але Беларусі няма ў боку. Тому Лукашенко тут, конечно, мы же поразмовляем, там он сам, конечно, зацікавлений отримати якусь суб'єктність. Але, тим не менш, як би там не було, у Лукашенко є свой трек, это относины з Литвой, и, конечно, великое ожидание отримати тут поболее свою суб'єктність. В принципі, політика Лукашенки завжди даже до двох моментів підходить до цікавості, економічної, політичної легітимації. І в конфлікті з Литвою Лукашенко пробує отримати і одно, і другое. З одного боку, стісно, що зараз взяв фактично заклад ці кольки фури разом з кіровцями. Лукашенко з одного боку потребує від їх неадекватних, розумію, грошей за інвестиції. А з іншого боку, фактично, раз за разом кажуть, що треба перемовою штуки на уровні МЗС як наші. Ну, фактично, так, домагається легітимації, прям з ним на високому рівні розмовляли, і він розуміє, що на рівні там президента Литви його шансу немає, а спробує ось принаймні на рівні МЗС замацалась. І, звісно, ставить просто уйомкою стан Литву, яка вимушена ситуація. Открываем межу, закрываем межу. Зараз литовские чиновники сказали, что, мовляв, мы так поверили в добрые намеры Минска. Минск явно нас подманул. Капитально 2025 год, конечно, еще верить в добрые намеры лукашенковской системы, но, на жаль, великие эти люди стукнутся батареи с поводинами такими типового криминальника, які бере закладников и не хоче просто так выпускать. Ну, так, для Лукашенки это вот такая своя особистая история, где он не без причины меркує, что зможет нечто тут отримать, яка розвивається, ну, сказав, просто на фоні великих подій відносно там мирного плана Трампа України. Ну і зрэшты, міністр ўнутраных спраў Літвы Кондратович заявіў, што пакуль няма неабходнасці закрываць гэтую мяжу. Тым не менш, ёсць прызнанне з боку рэжыму пра тое, што вось гэтыя грузавікі, гэтыя цяжкавікі знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі з-за нежадання Літвы ісці на палітычны дыялог, так сказаў спадар Вальфовіч падчас сустрэчы з Александром Лукашенком. Ці патрэбны, ну, то, што зразумела, Беларусі патрэбны гэты палітычны дыялог, але
ці можам мы ўявіць, што міністр замежных справаў Кястусіс Будрыс, які прапануе ўвесці яшчэ большыя санкцыі ў дачыненні да рэжыма Лукашэнкі, будзе сустракацца з Максімам Рыжанковым, каб абмеркаваць гэтую мяжу. Ці ўвогуле ён можа разглядаць Рыжанкова як свайго калегу? Ну, я разумею, Будрыс не мае абсалютна ніякага жадання з Рыжанковым сустракацца і небеспадстаўна лічыць, што гэта для яго такое трохі паніжэнне ўзроўня яго, увогуле прымусіць размаўляць з тым, каго не лічыць гэтым меншого прыемнага. Разам з тым, конечно, ўсё я уявіць магу. Калі дыпламату трэба, то ему даюць загад выконваць тыя функцыі, якія трэба для агульнай дзяржавы. Падабаецца. Як ми чули, до речі, з подумків американських дипломатів, які Лукашенки були вимушені для наладжування контакту. Ми тут самі розповідали під імені Харелку. Я так само не думаю, що пристойні американські джентльмени, які ходять у дорогі клуби з французької адміністрації, що їм надто приємно летіти в некую диктатуру на успеху Сходній Європи, і там піти Харелку з неким трендопетером, як кажуть, що чоловік не поточний. Але коли треба, то ще як буває, то це і дипломатія. Звісно, безумовно, це буде, коли до такого дойде, це безумовно буде певна перемога Лукашенку. Відомо, які не хотілося. Велике питання, ті, які мають Литви тут, знайти інші міри уздіяння, насамрэч, так не сидять Южину, і диалог таки нести, і так само, як все ж таки спинити атаки этими повітряними шариками, які там відбуваються. Ми кажемо про контрабанду цигарет Литву білоруських, але яка відовочна підприємством керована, підконтрольна. І, звісно, контрабанда є собі бенефіціари, але робить це Великоче Мінськ, спиняє теж Великоче Мінськ. Так ось питання, чи зможе спинити 2А. И, конечно, это такой челлендж, бо, я бы сказал, в бюджете легко сказать пишные слова, что прям диктатора. Решили чи приймати ті міри і карать Білорусь размежурно на тих же автобусах, не ездили, коли межа була закрита, то есть это зробити легко. В нашем складании реально мусить диктатора робити то, что ты хочешь, натиснуть на него, а не пойти на соступ. Складались настільники, пунктових координацій сусідів. Це складно. Тому зараз буде тест, і Литва зможе це зробити так. Так, спадар Вадим, мало часу еще, але два важных пытання. Ці, можа, давайте паспрабуем в одной іх аб'яднаць, можа, ёсць паміж імі сувязь. Гэты апошні, вось, актуальны, цяперашні віток такой наскокавай дыпламатыі, віток перамоваў па мірнаму плану урэгулявання ва ўкраіне канфлікта і ўсебеларускі народны сход, так, які мае адбыцца ўжо 18 снежня. Сёння Александр Лукашенко зноў пачаў наракаць, хаця сам быў ініцыятарам стварэння гэтага органа, зноў пачаў наракаць, дзяліцца сваімі страхамі, што калі яго не будзе прэзідэнтам, то падчас іншага прэзідэнцтва будуць канфліктаваць гэтыя органы паміж сабой Беларусі, то навошта яго было ствараць? Будзе бяда, сказаў. Да, будзе бяда. Дакладна. Можа, ёсць у вас ідэя, навошта яго тады цяпер, што з ім можна зрабіць, але вось гэтыя перамовы паміж Пуціным і Трампам, яны в прынцыпе магчымыя? Ці вы бачыце цяпер, вось, што это сапраўды той момант, калі гэта можа адбыцца, ці Пуцін зноў эту гульню гуляе, што будзе зараз чапляцца за нейкія фармулёўкі ў гэтым мірным плане, і это все зноў Можна я адкажу на першае пытанне замест Вадзіма? Правесці яшчэ адзін рэферэндум. Так. Напрыклад, так. Да, добрая ідэя. Тады будзем ад вялікага да маленькага, Трампа да ВНС. Безумоўна, сустрэчы і перамовы з удзелам Трампа магчымыя абсалютна любыя, які можа на амерыканскай тэрыторыі трымаць вайсковыя злачынцы Пуціна, які рошку. Що магчыма? Мы бачылі, быў самым першым, здаецца, дзейсным амерыканскім прэзідэнтам, што калісьці Шношкін проста ўзяў і ступіў на тэрыторыю Паўночнай Карэі. Таму магчыма ўсё. Пытанне, ці будзе эфект, і які ён будзе. Я не знаўца тут па дыпламатыі міжнароднай, але з таго, што я разумею па мірным плане Трампа прапанаваным, ён зараз не задавальняе агулам інтарэсы да канца ні Расіі, ні Украіны, ён выключае інтарэсы Еўропы, шчырасці не выглядае, што ў такім выглядзе ён будзе прыняты, але як любая аснова для перамоваў, так, безумоўна, магчыма, далей можна размаўляць, думаць, змагацца. Спадзяюся, гэта ўсё прывядзе не толькі да міру, але і да справядлівасці, і, галоўнае, да нейкіх рэальных, а не на словах антыміра больш доўгага ў Еўропе, што нас всіх цікавіць.
І сканчаючи Білорусі і ОНСом, звісно, смішно, коли Лукашенко сам критикує за незграбність тую модель, яку сам же він і побудував. Справа в тому, що любые такі моделі, які фактично спробують диктатори створити на заміну демократії, на заміну нормальним виборам, они все корявые и нормальными быть априори не могут, и створишь некую такую добрую систему. Доброе, нормальное — это справедливые выборы. Мне Лукашенко больше не готов. Тому ОНС, конечно, не пройде. Конечно, поскольку він ось такі не просто кульгавий, але туди навіть побоялися призначити чиновників, тому що чиновників там другого, третього розряду. Тому ОНС не зможе реально впливати на ситуацію. У його такі спячі інституції з великим повномоцтвом, яким Лукашенко зауважив, може такі всі інші стреляти. Він, до речі, може, що хотілося мені тут скончити, що так, зараз це посідження ОНС в цьому годі навряд чи буде представляти яку-небудь цікавість, але в ОНС закладені реально великі повномоцтви, вельми серйозні повномоцтви, і вони можуть працювати не тільки при неким іншим президенті, сказав Лукашенко, але вони можуть працювати і при їм, коли він буде у некий момент критично слабий. Це то, як працюють спячі інститути, як називають теорії, що коли нечто здарається з дійсним режимом, часом ті інститути, яких ніхто нічого не чекав, які абсолютно далекі від демократії, просто починають скористатися тими повномоцтвами, які у них на папері є, і отримуються цікаві речі. Тому тут для Лукашенки, звісно, ОНС це так само трохи міна, хай собі такі несерйозні, як зараз, але, безумовно, в яку номенклатуру він адлюстровує, і для Лукашенки так само може бути погрозою, так само йому це треба бути обережним.